Прывітанне! У эфіры пілотны выпуск падкаста «Кіло слова». Сэнс гэтага абсалютна суб'ектыўнага аўдыашоу у тым, каб нагадаць, што словы заўсёды маюць вагу, хоць ніякімі шалямі гэтага і не замераць. Мяне завуць Марыя Пархімчык, з адукацыі я філалагіня і некаторы час выкладала ў школе, але мой падкаст дакладна будзе не пра тое, дзе ставіць коскі і націскі. Шчыра кажучы, я і сама не заўсёды ведаю дзе. А пра што будзе кіло слова, а будзе ён пра тое, як уладкаваная мова, як яна змяняецца пад уплывам часу і абставін, чаму некаторыя моўныя з'явы выклікаюць такое абурэнне ў грамадстве, што ў мове прыжываецца, а што не, як словы ўплываюць на нас і на свет, у якім мы жывём. Карацей, калі вам цікава крыху паразважаць пра інструмент, якім мы карыстаемся амаль гэтак сама рэфлектыўны, як паветрам, то цалкам магчыма нам будзе што абмеркаваць у каментарах. Сёння я хачу пагаварыць пра тое, як і навошта краіны змяняюць свае назвы і чаму здараецца так, што ў адной краіны назва ў цэлы воз і каляска зверху. Грузія ці Сакартвелла, а можа, увогуле Джорджия? Осенью прошлого года в мире спорта случился курьез. После того, как сборная Грузии обыграла команду из Уэльса в Кардифе, фанаты бросились поздравлять с победой американский штат Джорджия. Но зато несколько месяцев спустя, после того, как американские The Eagles не прошли на чемпионат мира во Франции, штат Джорджия без колебаний объявил, что будет болеть за тезку. Тэма назваў краін час ад часу ўсплывае па розных прычынах. Асабіста мне давялося крыху больш у яе заглыбіцца, калі я ўбачыла навіну аб тым, што Новую Зеландыю плануюць перайменаваць у Аотэароа. Так прыгожа краіна называецца на мове карэнных насельнікаў Маўры. На жаль, як вы маглі зразумець, з мовай Маўры я не знаёмая, таму вымаўляю, як атрымліваецца, выбачайце. Правільна гэта гучыць вось так. Аотэароа. Аотэароа. Я вымавіла гэта некалькі разоў і падумала, як гэта прыгожа, і задумалася, а чаму краіна ад пачатку называлася не так. І калі ёсць Новая Зеландыя, то дзе старая? І, карацей, я пагугліла і выявілася, што англійскую назву Нью-Зіланд астравам даў сумна вядомы хто? Правільна, брытанскі мараплавец Джеймс Кук, якога, падаецца, потым з'елі. Але ідэя гэта геніяльная была не яго, ён проста англізаваў варыянт, прыдуманы да яго галандскімі картографамі. Гучаў ён так. Нью-Зеланд. Так, ну вось загадачка са Старой Зеланды і разгадалася. У Нідерландах ёсць правінцыя, якая называецца Зеландыя. І назва азначае «марская зямля». І, дарэчы, больш звычна некаторым назва Нідерландаў Галандыя паходзіць таксама ад назвы правінцый. Паўночная і ўсходняя Галандыя ў іх ёсць. Ну, тут мы ўжо зацвердзілі, што каланізатары не вельмі напружваліся над новымі назвамі. Напрыклад, Нью-Йорк некалі ў іх быў новым Амстэрдамам. Ну і сам Нью-Йорк, гэта ж літаральна новы Йорк. Проста галандская ўлада змянілася на брытанскую, і ў ход пайшлі брытанскія тапонімы, то бок назвы месца. Вось і ўсё. Гэту непераадольную каланізатарскую ляноту ў сваім шоу аднойчы высмеяў амерыканскі комік Трэвар Ноа. Maori politicians have launched a campaign to restore one of the country's original names, Aotearoa, right? Yeah, and I think we can all be honest. Like, they didn't put a lot of thought into naming it New Zealand in the first place. Yeah, like, colonizers were so late. This is New Zealand, there's New England, New York. Zero effort. Нуль высілкаў, кажа Трэвар, і з ім складана не пагадзіцца. Натуральна, да Кука і да галандцаў астравы паміж Аўстраліяй і Антарктыдай неяк зваліся, бо на іх жылі людзі. На жаль, невядома, як карэннае насельніцтва Маўры называла ўвесь архіпелаг. Затое вядомы назвы асобных астравоў. Так, востраў Паўночны на іх мове зваўся Те-Іка-Амауі, рыба, якая належыць Мауі. Мауі звалі мясцовага паўбога такога. Востраў Паўднёвы называўся Те-Вака-Амауі, лодка, якая належыць Мауі. А востраў Сцюарт меў назву Те-Пунга-О-Те-Вака-Амауі, то бок якарны камень лодкі Мауі. Гэта, я лічу, яскравае сведчанне убогасці геніяў каланізатарскага неймінгу. Не, ну як можна усю паэзію Те-Пунга-О-Те-Вака-Амауі узяць і прасраць на востраў Сцюарт? Выбачайце, бо мне тут дужа падгарае.
Ну так, а што Аотэароа? Адкуль такая назва, спытаеце вы? А я адкажу. Гэта была альтэрнатыўная назва вострава Тэіка-Амауі. Перакладаецца Аотэароа як доўгае белае воблака. Паводле легенды, герой Мауры Купе падчас чарговых вандровак па бязмежных водах цэнтральнай Палінезіі заўважыў белае воблака. І гэта быў надзейны знак, што суша блізка. Сапраўды хутка ён пабачыў зямлю, прычаліў, падсушыў вёслы і назваў тую зямлю ў гонар воблака. Аотэароа. Ну што, як табе такое Новая Зеландыя? Нельга сказаць, што назва Аотэароа нідзе не выкарыстоўваецца. Яна выкарыстоўваецца і на дзяржаўным узроўні ў тым ліку. На прыгожых чорненькіх паспартах яно срэбрам ззяе, гэтае слова. У варыянце гімна на мове мауры краіна называецца так, як называюць яе мауры. І на свежых банкнотах слова таксама ў наяўнасці ёсць. Але. З пункту гледжання гістарычнай справядлівасці гэтага недастаткова. У гэтым упэўнены актывісты партыі Тэ Паті Мауры. Яны намагаюцца перайменавання краіны і даводзяць, што нацыянальная ідэнтычнасць мауры і іх мова важная для ўсёй краіны. Нягледзячы на тое, што па дадзеных 2019 года мауры складаюць 16,5% насельніцтва, а мясцовыя еўрапейцы для параўнання каля 70%. Тут варта не забываць, то карэннае насельніцтва значна парадзела акурат праз еўрапейцаў, хоць і не тых, хто жыве на астравах зараз. Зразумела, што рэферэндум па назве не правядзеш, ведаем мы тыя рэферэндумы. Ну і ввогуле нават проста гісторыя паказвае, што большасць звычайна падмінае пад сабе меншасць. Таму што? Таму проста хочацца пажадаць поспехаў мауры ў іх барацьбе за доўгае белае воблака. Шчыра. А потым мне стала цікава, вось іх жа сталіца называецца як Уэллінгтон. Ну і як увогуле справы з назвамі іншых гарадоў, іншых месцаў. І выявілася, што назвы еўрапейскага паходжання пакуль пераважаюць над палінезійскімі. Аднак тренд на змяненне такога раскладу ёсць. З 1946 года ў краіне дзейнічае савет па геаграфічных назвах. І абсалютна кожны можа прыйсці хоць з вуліцы і прапанаваць нешта перайменаваць. З нейкіх прычын, зразумела. І далей будзе грамадскае абмеркаванне і яго вынік. Да перайменавання сталіцы, якую назвалі ў гонар брытанскага палкаводца Уэллінгтона, пакуль не дайшло, аднак паспяховых прыкладаў хапае. Так, у 2009 годзе савет рэкамендаваў удасканаліць назву горада Whanganui. Каб адлюстраваць вымаўленне мауры, у слова дадалі адну літару. Урад зрабіў варыянты адназначнымі. А вось назвы Нігерхіл, Нігерхед і Нігерстрім зніклі з ужывання зусім. І я мяркую, не трэба тлумачыць, чаму яны былі не ок. Цікава, што каб знайсці замены, якія нікога не абражаюць, спецыялісты звярнуліся да мясцовага племені. Вось гэта класна. Цешыць сэрцайка, што падобныя ініцыятывы рухаюць кола гісторыі наперад. У многіх краінах, дзе ў эпоху так званых вялікіх геаграфічных адкрыццяў, еўрапейцам зайшло ў галаву пабыць божанькамі і пераназваць усё, як ім заманецца. Многія краіны, якія вызваліліся з-пад іга метраполіі, вярнулі сабе родныя імёны. У Афрыцы Бічуаналенд стаў Бацванай, Радэзія стала Зімбабве, а Ньясаленд – Малаві. Але што цікава, падобныя рашэнні не заўсёды падабаюцца ўсім насельнікам краіны. І тут я раскажу пра Свазіленд. У 2018 годзе ў гонар 50-годдзя здабыцця Свазілендам незалежнасці абсалютны манарх Мсваці III пераназваў краіну ў Эсваціне і ганарліва заявіў: ну вось, усё цяпер нашу радзіму болей ніхто не пераблытае са Швейцарыяй. Аднак не ўсе пагадзіліся, што гэта сапраўды вялікае дасягненне для краіны, дзе хапае рэальных праблем. Да таго ж у грамадзян Свазіленда нават не спыталі, ці патрэбен ім гэты рэбрэндынг, і тым больш не расказалі, колькі ён будзе каштаваць. А грошай на такія задумы трэба шмат. Лічыце самі. Перапісаць канстытуцыю, пераназваць афіцыйныя органы, надрукаваць новыя банкноты, пераназваць авіякампанію, іншыя кампаніі са Свазілендам у назве, абнавіць афіцыйныя сайты, зарэгістраваць новую назву ў міжнародных арганізацыях, пераапрануць спартсменаў, нарэшце замяніць аўтамабільныя нумары. Адзін блогер паспрабаваў падлічыць, у колькі выліўся жэст Мсваці III, і атрымалася $6 мільёнаў.
Цікавая гісторыя і з М'янмай. Калі гэтая краіна ў паўднёва-ўсходняй Азіі была пад брытанскім ігам, яна звалася Бірма. І нават ужо пасля у статусе незалежнай дзяржавы яна больш за 40 гадоў насіла навязаную звонку і непапулярную сярод мясцовых назву. Самі яны завуць радзіму Бама. І вось, у 1989 годзе ў краіне адбыўся ваенны пераварот, і хунта перайменавала Бірму ў Саюз М'янма. Ну і тады краіны, якія лічылі новы ўрад нелегітымным, палічылі легітымнай і назву. Зразумела, што стаўленне да тапоніму змянялася разам з палітычным кліматам унутры краіны, аднак падчас афіцыйнага візіту ў 2011 годзе Хілары Клінтон так і не назвала М'янму М'янмай. Яна абышлася выразам «гэта краіна». Дарэчы, у 2024 годзе спадарыні Клінтон таксама прыйшлось бы нялёгка, аднак цяпер у М'янму дэмакратычныя лідары і не ездзяць. Ля штурвала там зноў вайскоўцы, і назва краіны апошняе, што можа кагосьці хваляваць. Апроч жадання пазбавіцца ад каланіяльнага грузу мінуўшчыне, рашэнне аб змене назвы можа быць палітычным з прыцэлам на сучаснасць, усталяваць нейкі новы парадак, або на будучыню, атрымаць нейкую выгаду. Напрыклад, уявіце, што ваша краіна хоча патрапіць у Еўрасаюз, і ёй нішто не замінае, акрамя назвы. Што зробіце? Перайменуеце? Ну дык вось, пасля распаду Югаславіі на 6 краін адна з іх узяла сабе імя Македонія, і гэта вельмі не спадабалася суседняй Грэцыі. Рэч у тым, што ў Грэцыі ёсць аднайменная вобласць, якая мяжуе з былой Югаслаўскай рэспублікай. І, так бы мовіць, прысваенне гэтай назвы грэцкія ўлады палічылі абуральным і небяспечным для сваёй краіны. Ну іх, дарэчы, можна зразумець. З-за назвы Грэцыя блакавала спробы Македоніі ўступіць у Еўрасаюз, а Македонія нават падавала на Грэцыю Гаагскі суд. Кансэнсус быў здабыты толькі ў 2018 годзе, менавіта з тых часоў незалежная краіна на Балканах і завецца Паўночная Македонія. In the referendum today, more than 650,000 citizens voted, and more than 90% of them accepted the deal with Greece and decided that this country should be in the European Union and NATO. Лагічна змяняць назву са зменай рэжыму. Так, Камбоджа пры рэжыме Лон-Нола называлася Кхмерскай рэспублікай. Пры рэжыме чырвоных кхмераў яна называлася дэмакратычнай Кампучыяй. Пад кіраўніцтвам урада падкантрольнага В'етнаму стала Народнай рэспублікай Кампучыяй, а пад кантролем часовага органа ААН дзяржавай Камбоджай. Нарэшце, у 1993 годзе кола замкнулася, і Камбоджа зноў стала каралеўствам Камбоджа. Яшчэ адна цалкам зразумелая прычына перайменавацца – гэта жаданне пазбавіцца злішняга. Вось глядзіце, Буркіна-Фасо некалі называлася Верхняй Вольтай па назве ракі, але для ўсяго свету Верхняя Вольта выглядала дужа разнастайна. Зараз я ўсё буду вымаўляць неправільна, выбачайце. Па-французску Haute-Volta, па-ангельску Upper Volta, па-іспанску Alto Volta. Ну і калі да ўлады прыйшоў мясцовы Че Гевара, капітан Томас Санкар, ён узброіўся брытвай Акама і пераназваў Верхнюю Вольту у зямлю сумленных людзей. Буркіна-Фасо. Прыгожа? Ну, прыгожа, канешне. У Каба-Верде праблему з розначытаннем вырашылі прасцей. Папрасілі сусветную супольнасць проста не пладзіць пераклады тапоніма востраў Зялёнага мыса. І супольнасць, не паверыце, пагадзілася. А вось тапонім Кот-д'Івуар, то бок бераг слановай косці, многія краіны па-ранейшаму перакладаюць на свае мовы, ігнаруючы афіцыйную пастанову мясцовых уладаў. Карацей, не ведаю, што тут сказаць, нейкая латарэя атрымліваецца. А чаму краінам увогуле не ўсё адно, як іх называюць у свеце? Тут варта нагадаць, што ў кожнай краіны ёсць сама назва, эндонім, а ёсць назва ці нават некалькі назваў, якія дадзеныя краіне звонку. Гэта экзонімы. Гэтымі словамі ўнутры краіны не карыстаюцца неафіцыйна, ні ў побыце. І вось акурат да экзонімаў могуць з'яўляцца пытаннічкі. У самой практыцы экзанімізацыі няма нічога такога. Ну, уявіце, народ А ўпершыню сустрэўся з народам Б і абазначыў яго так, як на язык лягло. Фіны не называюць сябе фінамі, а сваю краіну яны не называюць Фінляндыяй. Соумалайзет жывуць у Суоме. Немцы не называюць сябе немцамі, а сваю краіну Нямецчынай, Вакеццяй ці нават Germany. І падаецца так звонку, што немцаў нібыта і не турбуе, якіх называюць замежнікі. Але гэта і зразумела, бо праблемы пачынаюцца там, дзе экзонім асацыюецца з непрыемнымі ці нават трагічнымі момантамі.
Напрыклад, пра непрыемнае Турэччыне аднойчы проста абрыдла асацыявацца з індычкай. Англамоўная туркей, яно гучыць і выглядае рыхтык як індычка, а на сленгу там зусім нешта непрыстойнае атрымліваецца, я нават не ўдавалася ў гэтай дэталі. І вось у 2021 годзе Турэччына запусціла рэбрэндынг і міжнародную назву мяняюць з Туркіі на Туркія. Türkiye. Вось купіце новенькія джинсы і дакладна пабачыце свежае напісанне. Калі з Турэччынай гісторыя іміджавая, то з Сакартвэла прынцыповая. У свеце замацаваўся лацінскі экзонім Джорджа і вытворныя ад яго. А рускамоўныя людзі, як і беларускамоўныя, дарэчы, прызвычаіліся казаць Грузія. Але чым больш напружаныя адносіны ў Грузіі і Расіі, тым больш непрымання выклікае рускамоўная назва ў жыхароў Сакартвэла. Цікава, што ў літоўскай мове прыжыўся тапонім падобны да рускага, але каб пазначыць сваё стаўленне да канфлікту, у 2018 годзе Літва на афіцыйным узроўні прыняла варыянт Сакартвэлас. Тут варта адзначыць, што слова адаптаванае пад літоўскую мову і таму сканчваецца на ас. Сакартвэлас, а не Сакартвэла. І гэта важна, бо любое слова, у тым ліку назвы, мова засвойвае з уласцівымі ёй асаблівасцямі. Але гэта не адзіна магчымая, а раўнапраўная назва, і такое палавінчатае рашэнне цалкам зразумелае, бо ў Літвы з Грузіяй канфліктаў ніколі не было, і гістарычная назва не мае прысмаку крыві. Дакладна таму ж беларусы гістарычна не абавязаныя называць Літву Летува. У тапоніме Балтарусі, які літоўцы ўжываюць на адрас Беларусі, таксама няма варожага зараду. А вось руская Беларусія дакладна вызывае дупны бамбёж. Летит, над белесым полесьем летит белорусский мотив. В песне вереска, в песне раки. Молодость моя. За Беларусію можна вядро памыяў на галаву атрымаць, і добра, што толькі ў інтэрнэце, метафарычна. Но ўсё чаму? Таму што Беларусія асацыявана з савецкай мінуўшчынай, ад якой прагрэсіўнае грамадства намагаецца ўцячы. Амаль задыхнуўшыся ў гэтым дупным бамбяжы, у 2018 годзе расійская служба BBC перайшла на Беларусь. Заадно там адмовіліся ад іншых савецкіх тапонімаў – Кіргізіі, Малдавіі, Туркменіі. Яны цяпер, як і належаць, Кыргызстан, Малдова і Туркменістан. Цяпер, падаецца, надышоў час беларусам абражацца на еўрапейскія экзонімы, утвораныя па мадэлі белая плюс Расія. Той жа нямецкі варыянт Вайс Русланд. І тут Швецыя праявіла сябе нейкім такім піянерам дабра, і ў 2019 годзе афіцыйна стала называць Беларусь Беларусь замест Вітрусланд, або неяк так. Падсумоўваючы, варта сказаць, што словы, безумоўна, маюць вялікую сілу. І гэта добра ведаюць прапагандысты. Паглядзіце, як яны карыстаюцца экзонімамі ў сваіх мэтах. Гэта вельмі яскравыя прыклады. Магчыма, мы калісьці аб гэтым яшчэ пагаворым. Вось. І, канешне, словы могуць не толькі фіксаваць рэальнасць, але і фармаваць яе. Вось чаму галасы тых, хто ведае сілу слоў, бываюць досыць рэзкімі. Як голас прэзідэнта Філіпін Радрыга Дутэртэ. У 2019 годзе ён заявіў: назву нашай краіне даў Магеллан, падарожжа якога аплаціў іспанскі кароль Філіп. Вось чаму гэты дурань назваў яе Філіпінамі. Гэтыя сукіны дзеці прыйшлі сюды, забівалі нас і пазбавілі свабоды. На працягу 400 гадоў нашы малайскія карані паступова знікалі. Але нічога, калі-небудзь мы гэта зменім. Сёння Філіпіны ўсё яшчэ не махарліка. Ці стануць ёю? Залежыць ад таго, колькі філіпінцаў адчуваюць, што іх называюць у гонар чужога караля, а колькі ўжо перагарнулі старонкі каланіяльнага мінулага. Такім чынам, што мы маем? У кожнай краіны ёсць сама назва, эндонім. Ім карыстаюцца ў самой краіне носьбіты яе мовы або моваў. Карыстацца саманазвамі заўсёды бяспройгрышны варыянт. Пры асабістай камунікацыі з мясцовымі жыхарамі ўсім будзе зразумела і камфортна. Вы адразу нібыта на адной хвалі. Далей, у кожнай краіны ёсць назва для, так бы мовіць, міжнароднага карыстання. Яе мы бачым на таблічках ОАН і на табло алімпійскіх спаборніцтваў. Гэта афіцыйны варыянт, часта ім унутры краіны не карыстаюцца, але ён успрымаецца цалкам як нейтральны, зручны ўсім або, прынамсі, крытычнай большасці.
Таксама ў кожнай мове ёсць назвы чужых краін, якія ў ёй засвоіліся гістарычна. Гэта экзонімы. Вось тут лядок становіцца танчэйшым, але ўсё залежыць ад таго, як утварылася слова і як да яго ставяцца жыхары краіны ў канкрэтны момант гісторыі. Вось, напрыклад, асабістае меркаванне вядучай грузінскага медыа Сава Хатуны Канджары, якую вы чулі ў пачатку выпуска. Я лично с гордостью называю себя и Картвели, и Джорджан, и грузинкой. На любом языке, как по мне, это звучит прекрасно. Але людзі, зразумела, розныя, і кіруючыся ўспрыняццем людзей можна або адмовіцца ад экзоніма, або, калі ён нікога не напружвае, спакойна ім карыстацца. Пры гэтым назвы, якія давялося засвоіць наноў, як больш карэктныя, кожная мова адаптуе пад свае граматычныя і фанетычныя асаблівасці. І гэта цалкам натуральны працэс. Ну, напрыклад, па-беларуску будзе «Аутэароа». Існуе мноства сітуацый, калі розныя фактары і практыкі накладаюцца адна на адну, і тут узнікае вялікая прастора для дыскусій. Напрыклад, ёсць свабодная энцыклапедыя, Вікіпедыя, так? Кожны можа там нешта рэдактаваць. Але беларусы ведаюць, што Вікіпедыя на рускай мове ўпарта называе Беларусь Беларусіяй. Пры кожным сутыкненні з гэтым фактам я недзе на фоне чую муркатанне песняроў. Ну, таму што я аўтаматычна думаю, што рэч ідзе пра некую савецкую даўніну. Напрыклад, я адкрываю артыкул «Спорт Беларусі», і мне адразу падаецца, што гэта будзе не пра Дар'ю Домрачеву, не пра футбольны клуб Крумкачы, не пра залатую эпоху батутістаў. «Спорт Беларусі» — это пра барца Александра Мядзведзя, які ў 1972 годзе нёс флаг СССР на цырымоніі адкрыцця Алімпіяды ў Мюнхене. В современной борьбе нет сегодня личности более значительной и уважаемой, чем Александр Медведь, или, как его называют хорошие знакомые и друзья, Васильевич, готовый всегда и везде прославлять белорусский спорт. Будзьма развітвацца. Спадзяюся, вы добра прабавілі час у гэтым падарожжы па глобусе гістарычных эпохах. Калі так, то распавядзіце пад падкасцік вашым блізкім ці проста не блізкім, недзе ў фэйсбуках. Мне будзе дужа прыемна. І да новых сустрэч тутэйшыя.